Вас вітає служба інформації телерадіокампанії «Гомель». У студії працює Наталі Ігнатенко. Глядіть у гэтым випуску. Каля 70 тысяч чалавек прынялі ўдзел у святочных мерапрыемствах, якія прайшлі ў рэгіёне 9 мая. Сёння ў Гомель адбылася сустрэча кіраўніцтва абласной дзяржаўтаінспекцыі з расійскімі калегамі. Гомельскія натарыусы правядуць бясплатныя кансультацыі з нагоды Дня сям'і. І больш падрабязна аб гэтымі не толькі. Каля 70 тысяч чалавек прынялі ўдзел у святочных мерапрыемствах, якія прайшлі ў рэгіёне 9 мая. У Гомелі на парад пераможцаў выйшлі 5 тысяч чалавек. Шэсце, якое расцягнулася практычна на кіламетр, прайшло па вуліцы Савецкай, ад плошчы Паўстання да Вечнага агню. Узначалілі яго кадэты-барабаншчыкі, следам на рарытэтных аўтамабілях ехалі ветэраны. А за імі з партрэтамі сваіх дзядоў і прадзедаў прайшлі гамельчане. Урачыстыя мерапрыемствы працягнуліся акцыямі, выставамі, канцэртнымі і спартыўнымі праграмамі. Для іх правядзення было задзейнічана больш як 25 пляцовак у розных кутках Гомеля. Кожны раён горада падрыхтаваў сваю унікальную праграму. Каля 500 лампадак запалілі юнакі і дзяўчаты на алеі герояў падчас акцыі «Гомель памятае». Студэнты, а таксама навучэнцы ліцэяў, каледжаў ушанавалі хвілінай маўчання памяць тых, хто загінуў у баях за вызваленне горада. Пасля чаго маладыя людзі выклалі ля мемарыяла лампадкамі лічбу 72. Яна сімвалізуе колькасць гадоў, што прайшлі з моманту гераічнай перамогі ў вялікай айчыннай вайне. Акцыя праводзіцца ў Гомелі 4-ты год запар. Яе галоўная мэта аддаць даніну памяці усім тым, хто змагаўся за радзіму. Таксама яна заклікана выхоўваць у падрастаючага пакалення паважлівае стаўленне да гісторыі гераічнага мінулага нашай краіны. У аграгарадку Пакалюбічы Гомельскага района адбылася ваенная рэканструкцыя, прысвечаная апошняму вызваленчаму этапу вялікай айчыннай вайны. У імітацыі бітвы былі выкарыстаны піратэхніка, стралковая зброя, рэтратэхніка і іншыя вайсковыя атрыбуты. Удзельнікі ваенна-гістарычнага клубнага аб'яднання «Гонар мундзіра» перанеслі гасцей свята на адну з франтавых дарог 1945 года, што вялі да Берліна. Тут адбыўся складаны бой паміж савецкімі воінамі-вызвалітэлямі і немецкімі групамі салдат, якія паступова адыходзілі, але ўсё роўна заўзята супраціўляліся. Рэканструктары пастараліся максімальна дакладна перадаць дух ваенных часоў. Гучалі аўтаматныя чэргі, залпы гармат, разгарнуўся рукапашны бой. У выніку фарміраванні ворага былі знішчаныя, і бітва завершылася перамогай чырвонай арміі. Ещё в памяти, лично в моей, те люди, которые ветераны, которые я вот уже их нету, буквально 2 года назад я похоронил дедушку, и они рассказывали, как они видели войну своими глазами. Поэтому пока, как я уже говорил, живет все-таки память нас об этих людях, значит, и они отчасти живут. Потому что они действительно, мы сейчас не понимаем, но жертвовали жизнью, своей жизнью ради тех ідей, тех ідэалаў і таго будучага, каторае ў нас сейчас ёсць. Па заканчэнні мерапрыемства ўсе жадаючыя мелі магчымасць сфатаграфавацца з рэканструктарамі і рэтратэхнікай. Святочныя мерапрыемствы з нагоды Дня перамогі працягваліся да позняга вечара. У Гомелі іх яркім фіналам сталі маляўнічыя феерверкі. Палюбавацца імі можна было з 4 кропак. У савецкім раёне святочны феерверк папярэдзіла акцыя «Салют перамога». Яе ўдзельнікі масава выканалі песню «Дзень перамогі». Працягваем выпуск. Сёння ў Гомелі адбылася рабочая нарада з удзелам кіраўніцтва дзяржаўтаінспекцыі рэгіёна і начальнікаў управлення ў дзяржаўнай інспекцыі дарожнага руху з Бранскай і Калужскай абласцей Расіі. Мэта сустрэчы – удасканаленне ўзаемадзення па забеспячэнні дарожнага руху. Дмітрый Котаў працягне. Размова ў абласным управленні ДАІ доўжылася гадзіну. На парадку дня самыя розныя пытанні. У прыватнасці гасцей суседняй краіны цікавіць вопыт барацьбы з п'янствам за рулём. На дарогах Бранскай і Калужскай абласцей кожная 7-я ДТЗ адбываецца па гэтай прычыне. Недобрасумленных вадзіцеляў не пужаюць вялікія штрафы і нават крымінальная адказнасць. Нагадаем, у Беларусі паўторнае парушэнне на працягу года цягне за сабой канфіскацыю аўтамабіля. Такія жорсткія меры начальнікі рэгіянальных інспекцый падтрымліваюць і ўпэўнены, што падобныя практыкі
практика з'явится у России и становшим чином поплывая на ситуацию. Взаимодействуем с гражданским обществом, как бы находим, скажем, очень много людей с, скажем, с активной гражданской позицией, которые как бы нас информируют, мы просим информировать о том, что если известен факт управления состояния опьянения, чтобы информировали ближайший наряд дорожно-патрульной службы, либо дежурную часть. И как бы этот результат есть, там у нас где-то получается, где-то, наверное, в среднем каждый восьмой задержанный, это по информации получено как бы от гражданского населения. Одно з головних питанняў сустрэчы – стварэння адзінай інфармацыйнай прасторы. Іншымі словамі, каб у базе дадзеных ДАІ знаходзілася інфармацыя пра аўтамабілістаў абедзвюх краін. Пакуль сітуацыя неадназначная. Калі, напрыклад, Беларус парушае правілы дарожнага руху на тэрыторыі Расіі, і гэта нават фіксуе стацыянарная фото альбо відэакамера, ніякія адміністрацыйныя меры да парушальніка не прымяняюцца. Тое ж і ў Беларусі. Пры стварэнні адзінай інфармацыйнай прасторы, на думку удзельнікаў сустрэчы, атрымаецца дысцыплінаваць водителя, укальяны выезжают на территорию соседней краины. Автоматическая фиксация нарушения без участия фактически, скажем так, сотрудника как такового. Необходимо обратно, мы возвращаемся обратно же как бы, к необходимости создания как бы, единой базы для того, чтобы мы могли получать информацию о владельце транспорта и, естественно, уже привлекать к ответственности, как бы, отправлять так называемое письмо счастья соответствующим адресатам. Понимаем, что проблематика существует, и на этой встрече мы сегодня услышали об этом. Мы, в свою очередь, подготовимся с Вячеславом Вячеславовичем по приезду рапорт на имя руководства нашего о том, что да, действительно, эту проблему надо решать, и чем быстрее, тем лучше. Размова по гэтых пытаннях протягнется на суместной коллегии Министерства внутренних справ России и Беларуси, якая запланована на червень. Дмитрий Котов, Игорь Марыченко, телерадиокомпания «Гомель». У Гомельской области узмацняют борьбу с лихачами. С 12 по 31 мая на территории региона пройдет комплекс профилактичных мероприемств «Хуткость». У этот период экипажи ДПС будут максимально наближены до места у концентрации ДТЗ. До речи, только с початку года у Гомельской области за порушение хуткостных режимов здійснено 32 дорожно-транспортных здарения, у яких загинули 13 человек и больше как 40 отримали травмы. Гомельские нотариусы проведут бесплатные консультации до Дня семьи. Яны отбудутся 11 мая с 17 до 19 годин у областной библиотеки имя Ленина. Усе жадающие смогут отримать бесплатную допомогу по пытаниях семейного, спадчинного, громадянского права и сделок с нерухомостью. Тут же можно будет ознакомиться с магчимостями бесплатного интернет-ресурсу «Правовый форум Беларуси». Сегодняшний выпуск программы «Добрый вечер, Гомель» будет присвечен посуду. Ці уплывае посуд на якости и смак ежи? Який посуд використовували наши продки и яким користаемся мы? У чим переваги и недохопы пластиковых талерок? Ведущие и гости программы поспробуют грунтовно отказать на гэтае пытанне. Так само у прямом эфире майстер продемонструе, як робили глиняный посуд старожитные гончары. Глядите «Добрый вечер, Гомель» сегодня у 20:40 на Беларусь 4. Телефон студии 3 7 519. У неделю 14 мая у Гомеле пройдет великодный баль под назвой «Бисер часу». Программа включает два танцевальные отделения. Удельниками традиционно станут не только гомельчане, але и пары из других городов Беларуси. У городском центре культуры яны представят вальсы, стародавние контрдансы, народные танцы. У антракте гостей чекают гульни, фотоздымки и множество других сюрпризов. У ближайшие дни у регионе захаваецца прохладное надворье, чакаются дожди и нават мокрый снег. По информации областного гидромедцентра, у ночи и завтра у день прогнозуются короткочасовые дожди. Температура по ветра складе от минус 2 до плюс 3 градусов у ночи и от 6 до 11 градусов тепла у день. Дождь и мокрый снег верогодные у ночь на 12 мая. У день у пятницу будет пераважно без опадков. Слупки термометров поднимутся до плюс 3 у ночи и до 17 у день. У суботу магчымы навальніцы. Паветра прагрэецца да плюс 15. Пацяпленне прыйдзе 14 і 15 мая. Дажджы спыняцца, будзе да 8 ўначы і да 20 з плюсам у дзень. Дарэчы, з-за прахладнай вясны сёлета прагназуецца зніжэнне колькасці выпадкаў укусаў кляшчоў на 40%. Пік іх актыўнасці адкладзецца на другую палову мая і чэрвень. Гэтыя, а таксама іншыя навіны вы можаце знайсці на нашым сайце ў інтэрнэце па адрасе www.tvergomel.by. Далей у эфіры спартыўны агляд. З навінамі спорту вас пазнаёміць мой калега Сергей Негярэвіч.